Прывітанне, сябры, з вами Андрей Хаданович, і мы пагаворым пра аднаго з найулюбёнейшых беларускіх класікаў, нашага любімага аўтара за ўсю гісторыю беларускай культуры, беларускага слова. Пагаворым пра Якуба Коласа. У пэўным сэнсе за мяне сёння зрабілі выбар, сябры, вы самі. Тое, як вы глядзіце і слухаеце нашы відэа. 1,5 году таму на юбілей класіка я зрабіў відэа пра паэму Якуба Коласа «Новая зямля». І за ўсю гісторыю нашых выпусках, а іх ужо больш за 85, ніводны не праглядаўся болей, чым коласаўскі. Выснова простая. Вы, мы, беларусы, любім Якуба Коласа. Мабыць, ёсць у нашага аўтара штосьці такое, што дазваляе абаперціся на яго, схапіцца за яго творчасць, знайсці ў ім крыніцу натхнення, падтрымкі, жыццёвых сілаў у непростай сітуацыі, у якой мы перабываем. Гэта, безумоўна, мудрасць, гэта аптымізм, гэта ўменне стаяць на сваёй зямлі 2 нагамі, а таксама трымаць удар і годна выходзіць з выпрабаванняў, якія нясе табе жыццё, гістарычныя катаклізмы, няпросты лёс тваёй мовы, тваіх чытачоў, тваёй, нашай бацькаўшчыны. Пагаворым пра Якуба Коласа, творцу і чалавека, які зрабіў творчасць і таямніцы творчасці, прыроду натхнення, творчыя імпульсы, крыніцы, з якой чэрпаюць творцы, звяртаючыся да нас, грэшных, несучы нам сваё натхнення. Усё гэта ёсць у паэме «Сымон Музыка». Яна хрэстаматыйная, як і «Новая зямля». Хай не крыўдуюць аматары коласаўскай прозы, аповесці дрыгва, вялізнага палатна на ростанях. Мне «Сымон Музыка», як і «Новая зямля» уяўляюцца галоўнымі вяршынямі коласаўскай творчасці. Паэмы, у якіх столькі ж пра творцу, колькі і пра нас, ягоных чытачоў, напісаныя 100 гадоў таму і надзвычай актуальныя ў любы час, а найперш сёння, тут і цяпер. Разам з тым, хрэстаматыйная знакамітасць часам адштурхоўвае, дадае такога акадэмічнага халадка на творцу, глядзіш, як на бронзавую статую. А давайте зробім у думках такі эксперымент, перанесемся на былую Камароўскую плошчу, якая пасля смерці класіка ў 56 годзе зрабілася плошчай Якуба Коласа. Праз 16 год паэту споўнілася 90, і з нагоды урачыстага юбілею на аднайменнай плошчы з'явіўся помнік, а нават цэлая скульптурная група, прысвечаная Якубу Коласу. 8-метровая манументальная статуя. Меншыя стваральнікі вырашылі, проста не будзе годна глядзецца на гэтым месцы. З таго часу паэт сядзіць на камяні, накінуў палітон, што толькі дадае яму манументальнасці, трымае кнігу, паглядае задуменным позіркам, магчыма, на філармонію, дзе працуюць, твораць новыя пакаленні ягоных сымонаў-музыкаў. Спінай да камароўскага рынку з яго матэрыяльнымі патрэбамі, маючы па правую і па левую руку герояў сваіх твораў. Вельмі сімвалічная група. Над праектам працаваў не абы хто, знакаміты скульптар Заір Азгур і цэлая каманда знаных архітэктараў. Па адну руку, так бы мовіць, патрыятычнае крыло, патрыятычная тэматыка, дзе узброены вечна малады, вечна зухаваты дзед Талаш з юным нашчадкам, выведнікам Панасам. Па другую руку крыло лірычнае, творчае, Сымон Музыка і захопленая Ганна Ганулька ягоную творчасць, ягоную музыку слухае.
Што цікава, Сымон Музыка трымае скрыпку, другая рука мусіць іграць, але ў пальцах адсутнічае смык. Часам некаторыя дзівяцца, а дзе ж смык? А большасць прызвычаілася настолькі, што ўсё як бы ідзе сваім парядкам, як і мусіць быць. Адны з гэтай нагоды пачынаюць думаць на вандалаў. Ну вось, зламалі, скралі. Большасць гавораць, што так і было задумана. У праекце Асгура у пальцах смыка няма. Мне ў гэтым бачыцца сімвалізм. Метафара, праз якую можна казаць пра аднайменную Сымону Музыку, персанажу сярод помнікаў паэме. У коласаўскай паэмы Сымон Музыка сяго таго вельмі і вельмі бракуе. Увогуле мы звычайна гаворым пра літаратуру з гледзяшча таго, што ў ёй ёсць. Пра Сымона ж Музыку можна размаўляць з гледзяшча таго, чаго ў паэме няма, а чакалася, а павінна было быць. Кожны беларускі літаратуразнаўца ведае, што паэма Сымон Музыка пісалася, стваралася не адразу. Паэма мела ажно 3 версіі. Так гучыць традыцыйная формула ў коласазнаўстве. Першая рэдакцыя была надрукаваная ў 1918 годзе. Трэцяя таксама надрукаваная асобным выданнем у 1925. А вось другой рэдакцыі паэмы няма. Ніхто прад'явіць даследчыкам, чытачам нічога не можа. Сам Колас сказаў, што ў яго яе скралі на зваротнай дарозе з Кіславодску, дзе ён адпачываў і дапрацоўваў свой твор на радзіму. Вось так. Залезлі ў купе ці выцягнулі з купе чамадан з рукапісам з дапамогай нейкага крука. Стоп, гавораць людзі, якія ведаюць пра Якуба Коласа болей. Напрыклад, глыбокі даследчык коласазнаўца Анатоль Трафімчык. Якуба Коласа з юнацтва называлі волатам. Ён быў вельмі моцным фізічна чалавекам. На яго разведзеных руках магло павіснуць па парачцы з семінарыстаў, і ён іх раскідваў як кацянятаў. І гэты волат скардзіўся жонцы, што мае вельмі цяжкі чемадан, вельмі цяжкую валізку, якую ён ледзьве ўспірае на верхнюю паліцу. І вось гэтую вялізарную гаргарыну выцягваюць праз вакно крючком. Як вам такая версія? Не вельмі пераканаўчая. З іншага боку, усё гэтае кіславодскае падарожжа адбываецца як бы пад канвоем. Пад канвоем галоўнага беларускага цэнзара, які едзе з Коласам, які не адыходзіць ад Коласа ні на крок, які завітвае разам з ім у Падмаскоўе да ягоных сямейнікаў, якому Колас рэгулярна справаздачыцца, паказваючы, як дапісвае паэму. Коласаўскага цэнзара завуць Шукевіч Трыццякоў. Гэта старшыня галоў Літбела. Колас піша лісты сваёй жонцы Марыі пра працэс дапісвання паэмы, вельмі хвалюецца, перажывае. Часам яму здаецца, што паэма не ўдасца і праваліцца. Потым радасна рапартуе, што цэнзар нарэшце прыйшоў у цялячае захапленне ад зробленага. Але, можа быць, не ўсе праўкі так да канца задаволілі цэнзара, альбо, можа быць, над ім знайшліся яшчэ больш пільныя, высокія і суровыя органы. Нагадваю, цэнзура сістэмна працуе як у БССР, так і ў Маскве з 1922 года. Да таго ж, Якуб Колас жыве і творыць дзесь на самых заходніх межах савецкай Расіі, далей толькі ворагі палякі, і трэба быць вельмі і вельмі пільным. Дык можа, робіць выснову даследчык Анатоль Трафімчык, гаворка ідзе не пра звычайны крадзеж. Магчыма, другая рэдакцыя Сымона Музыкі была зусім не скрадзеная, а
канфіскаваная, адабраная ў пісьменніка цэнзарамі ці увогуле больш суровымі органамі. Адказу няма, як няма смыка ў руках Сымона Музыкі на Коласаўскай плошчы. У адрозненні ад іншых рэдакцый, ранейшай і пазнейшай, не засталося нават чарнавых накідаў, нават рукапісаў. Магчыма, усё гэта пайшло ў архівы КДБ. І нам застаецца адно чакаць шчаслівых часоў, калі гэтая арганізацыя зробіцца не актуальная, а мы атрымаем доступ да архіву. Магчыма, тады мы прачытаем найцікавейшае, што было ў коласаўскай паэме, але аўтар пад дыктатам цэнзуры мусіў гэта закрэсліць і перапісаць. Сам Колас на пачатку 30-х, змучаны балючай гісторыяй дачыненняў з рэдактарамі, а так напраўду з пільнымі цэнзарамі, напісаў верш, які ніяк, безумоўна, не мог надрукаваць пры жыцці. Горка-іранічны верш, які пабачыў святло толькі праз паўстагоддзя. Я ад ранка і да вечара араў, а раллю маю рэдактар падабраў. Назляталася і галак, ігракоў, ратаваць маю раллю ад чарвякоў. Ратавалі, талачыліся па ёй і бяды мне нарабілі. Ой-ой-ой, зямля новая, пакрыта дзірваном, і замоўк Сымон Музыка са званом. У глушы, глыбей палесся толькі пні, адшчапенец мой закончыў свае дні. Над распуснікам Савосем стаіць крыж. Эх, недоўга жыў на свеце ты, малыш. Нічагусенькі няма на рубяжы, казкі жыцця мае леглі пад нажы. Глушыць ніву маю дзікая трава, засталася ад мяне адно дрыгва. Я ўстрывожана спыняюся, стаю і з журбой гляджу на спадчыну сваю, а старанны рэдактар, педагог у няшчаснай маёй музы ловяць блох. Вытрасаюць з яе бедную духі, няхай Бог ужо даруе ім грахі, ды павузіць прагавітую іх пасць, ды хоць трошкі болей розуму ім дасць. Горка-іранічны верш называецца «Мая спадчына». Але давайте вернемся да гісторыі стварэння Сымона Музыкі, пра ўсё па парадку. Калі бліскучы французскі асветнік Вальтэр зусім юным трапіў у Бастылію, ён вынес з Бастыліі задуму першай сваёй трагедыі «Эдып» і першай сваёй паэмы «Генрыада». Мінула 2 стагоддзі, а у Еўропе ці асобных яе рэгіёнах нічога не змяняецца. Каб Якуб Колас задумаў 2 найлепшыя свае творы, яму спатрэбілася трапіць у Пішчалаўскі замак, у Менскі астрог. Нагадаю, за нелегальны удзел у настаўніцкім з'ездзе і за тое, што потым падчас следства Колас не здаў сваіх таварышаў, фактычна ўзяўшы агульную віну на сябе. Там задума Сымона з'яўляецца ці не раней за новую зямлю, бо актыўна ў турме на прыканцы свайго 3-гадовага тэрміну Колас піша ўсё-ткі новую зямлю. Чарга на Сымона прыйшла непасрэдна ў 1911 годзе, калі вязень выходзіць на свабоду. Вось як Якуб Колас сам апавядае гісторыю стварэння. Пісалася гэтая рэч, не сказаць, каб марудна, але з вялікімі перапынкамі і шмат перараблялася. Ёй не пашанцавала ў сэнсе завяршэння, а падаваць голас аб сабе пачала яна бадай што раней за новую зямлю. Я зрабіў асобныя запісы, як толькі наладзіў турэмны побыт, раздабыў аловак і навучыўся хаваць
паперы. Звярніце ўвагу, коласаўскіх паэм магло б не паўстаць, каб не ягоныя навыкі канспіратара. Потым пісьменнік выйшаў на волю, але выйшаў як бы ў невядомасць, у непэўнасць, ён на падазрэнне, сякія-такія знаёмыя маглі не вітацца, не пазнаваць, пераходзіць знаёмая сённяшнім беларусам сітуацыя на іншы бок вуліцы, удаючы непазнання. Цяжка не паддацца дэпрэсіі, знайсці для сябе матывацыю. Такім спосабам трымаць сябе ў руках для паэта была творчасць і менавіта згаданая задума пра Сымона. Зноў дамо слова аўтару пра сітуацыю пісання на волі адразу пасля турмы. Накідаўшы збольшага запеўку, зразумеў, што гэтая работа цяпер будзе для мяне стрыжнем. Утрымаюся за яго, значыць, не звар'яцею, не сап'юся, наогул не пайду на низ, у падонкі, у паслугачы. Паводле сястры паэта Алены, Якуб Колас своечасова пачуў ад аднаго жабрака гісторыю пра хлопчыка, апанаванага музыкай, які вельмі добра іграў, але сваю асноўную працу пастушка выконваў кепска, лунаючы ў сваіх мроях. Таму, згубіўшы авечак, атрымаў нагонку ад бацькі, які аблаяў яго і выгнаў. Гісторыя запала Коласу ў памяць і своечасова аукнулася. Не менш важным імпульсам было знаёмства з карэла-фінскім эпасам Калевала, які безумоўна адгукаецца ў вершаваным памеры Сымона Музыкі. Сам паэт гаворыць: «Сымона Музыку я пачаў пісаць у 1911 годзе. Не памятаю, пры якіх абставінах мяне зацікавіла адна думка – неразуменне натоўпам сапраўднага мастака. Калевала дала мне добры штуршок для работы. Вайнымёйнен, разважаў я, памірае ад радасці і тады пакідае свае гуслі народу. Чаму ж мой Сымон павінен канаць, толькі ступіўшы на дарогу? Хай прынясе людзям радасць і пасля гэтага перадасць у другія рукі скрыпку». Вось жа, перад намі свайго роду духоўная аўтабіяграфія. Калі «Новая зямля» – паэма аўтабіяграфічнае згледзішча дэталяў побыту, дзе адноўлены дом, месца жыхарства, потым другое месца жыхарства, вобразы бацькоў, дзядзькі, братоў, дзе шмат трапных рэалістычных дэталяў і ўсё трымаецца як бы грунту, паверхні, той самай зямлі, прапісанай у назве. А вось аўтабіяграфізм Сымона Музыкі зусім іншага кшталту. Гэта гісторыя ўнутраных пошукаў самога творца. Яшчэ ў турме Якуб Колас, як потым будзе згадваць, разважае пра сваю маладосць як пра пэўныя колы вандровак і выпрабаванняў, нават параўноўваючы гэта з коламі боскай камедыі Данте. І ствараючы вобраз Сымона і ведучы яго ад нараджэння і ранняга дзяцінства праз падлеткаўства да юнацтва і сталення, ён таксама праводзіць яго ў пэўным сэнсе праз 5 колаў, з чаго ўзнікае 5 частак Сымона Музыкі, кожная з якіх таксама дзеліцца на 5 частак. Усё вельмі прыгожа і сіметрычна задумваецца творцам. Паэма, яшчэ першая яе версія, ствараецца як бы ў 2 прыёма. Паміж імі істотны перапынак на Першую сусветную вайну.
Такім чынам, трымаючы ў галаве абставіны стварэння, мы будзем глядзець на Коласа не як на велічную, железную 8-метровую статую, а як на чалавека з сваімі трывогамі, выпрабаваннямі. Вязень пішчалаўкі, для якога творчасць – гэта спосаб быць духоўна свабодным, не раўнуючы як для нашых сённяшніх вязняў, якія твораць у турме і працягваюць, на жаль, актуальныя жанры нашай турэмнай літаратуры. Потым пачуццё разгубленасці і пакінутасці пасля вызвалення, пошук працы і спосаб вярнуцца да цывільнага жыцця, адаптавацца, знайсці сябе ў ім. Такім чынам, у 11-м пішацца першая з 5 частак, а у 12-м другая. Потым настае першая сусветная мабілізацыя. Колас трапляе на фронт, Колас атрымлівае раненне, Колас урэшце рэшт апынаецца па-за межамі Беларусі ў Расіі, у Курскай вобласці. І ўвесь гэты час да канца 17-го года Сымон Музыка не пішацца. А потым з Коласам адбываюцца пэўныя духоўныя змены, пра якія гавораць самыя розныя даследчыкі. Заўсёды незалежны і вольналюбівы, Якуб Колас дарастае да сістэмнага беларускага патрыятызму. Заўважце, у разлуцы, у расстанні з радзімаю, настальгуючы, Колас пачынае думаць пра Беларусь у нацыянальных і дзяржаўных катэгорыях. Фактарамі бачыцца як мінімум два. З аднаго боку, Коласу вельмі нелёгка ў Расіі сярод расійцаў, а з другога боку, надта шмат цікавага і лёсавызначальнага адбываецца ў гэты перыяд у самой Беларусі. З Курскай губерні Колас піша важнаму для яго чалавеку, якому можа даверыць патаемныя думкі. Колас піша Янку Купалу. «Братка мой мілы, ці здаралася табе некалі захраснуць на чыгуначнай станцыі, чакаючы цягніка? Вось у такім становішчы пачуваюся я цяпер, дзе б я ні знаходзіўся. Усё чакаю, калі будзе магчымасць пакінуць гэтую маскоўшчыну і зноў апынуцца сярод сваіх людзей. Скажу табе, дружа, татарскі тут народ, баліць мая душа па Беларусі. Ці адчуваеш ты, братка, як цяжка жыць на чужыне?» З іншага боку, ва ўсёй расійскай імперыі адбываюцца змены, як бы хто іх не называў. Кастрычніцкай рэвалюцыяй, кастрычніцкім пераваротам, але шмат у якіх краінах у інтэлектуалаў і не толькі ў іх з'яўляецца надзея, што турма народаў можа разваліцца, і з'яўляецца пэўнае акно магчымасці выйсці з паняволення, атрымаць незалежную краіну, самім вырашаць сваю будучыню. Менавіта ў гэтай сітуацыі, на хвалі спадзяванняў, вось ужо неўзабаве здарыцца 25 сакавіка і будзе абвешчана БНР, але потым гэтыя надзеі павернуцца балючым расчараваннем, таму такія істотныя эмацыйныя перапады, асабліва лірычных адступленняў у Сымону Музыку. Аўтар пасля перапынку, як бы абвяргаючы Геракліта, што не можна двойчы ўвайсці ў тую самую раку, Колас будзе зноў і зноў уваходзіць у гэтую раку сваёй паэмы «Сымон Музыка». 3-я, 4-я, 5-я частка з'яўляюцца ў вельмі хуткім тэмпе. Гэта можна прасачыць, бо аўтар падпісвае па раздзелах, дзе і калі яны пішуцца, і ў вельмі хуткім часе даходзіць да выдання вось такой кнігі. Я трымаю ў руках выданне з факсімільнай вокладкай «Прывітанне праз стагоддзя». У 2018-м зробленая цікавая спроба надрукаваць непадцэнзурнага
Коласа. Але што такое выдаць Коласа без цэнзуры, калі ад другой рэдакцыі не засталося нічога, а тое, што, магчыма, засталося, надзейна схаванае. Але можна, сумясціўшы тэкст 18-го года і потым прычасаную канчатковую версію 25-го, намікнуць чытачу на тое, што адбывалася паміж імі. За аснову публікацыі ініцыятар Глеб Лабадзенка здзейсніў усё згаданае ўжо Анатоль Трафімчык, прынятая версія 18-19 года. Вось яны першыя тры часткі, выдадзеныя ў дадатку да вольнай Беларусі, а чацвёртая і пятая наўздагон друкавалася ў вольным сцягу, а яшчэ ёсць аўтарскі рукапіс, і ўсё гэта паслужыла асновай. Разам з тым, маючы версію 25-го года, канчатковую, кананічную, можна паказаць, што з гэтай першапачатковай рэдакцыі вылецела. І гэта пазначаецца цэнзарскімі нажнічкамі на палях выдання. А яшчэ можна пазначыць, што было дапісана. І гэта таксама пазначаецца альбо характэрна аформленымі ўстаўкамі, альбо варыянтамі на палях. Бо фактычна сталася так, што шматлікія сцэны цяпер існуюць у дзвюх версіях. І, супастаўляючы варыянты тэкстаў, кожны з нас можа сам прасачыць, як Сымон Музыка змяняўся ад першапачатковай версіі да фінальнага варыянту. Дзе Коласа безбожна парэзалі, прычесалі цэнзары, а дзе ён сам дапісаў, адрэдагаваў, палепшыў свой твор. Такіх месцаў, дайце верыць, больш чым дастаткова. Супастаўляючы, мы самі адрознім, дзе духоўны рост, сталенне пісьменніка, а дзе, на жаль, змушаная самацэнзура. Што пацярпела ад цэнзарскіх нажніц найперш? Пацярпела сфера рэлігійная, усё звязанае з небам і Богам. 65 мясцінаў, дзе згадваецца Бог, анёлы, іншыя рэлігійныя матэрыі, усё гэта бязлітасна пайшло пад нож. Другі напрамак цэнзурных правак звязаны з прысутнасцю ў ранняй версіі Сымона Музыкі Расіі. Расіі агрэсіўнай, Расіі, якая нясе пагрозу. Расіі, якая разам з Польшчай падзяліла Беларусь напалам. Я ўжо закранаў гэта ў папярэдняй лекцыі пра Коласа, падзяліў так, што сам ён застаўся ў Менску, а ягоная родная маці ў Стоўбцах у іншай краіне з іншага боку мяжы. Таму, калі на пачатку трэцяй часткі паэмы Колас спявае свой галоўны лірычны водступ, які ператвараецца ў гімн Беларусі беларусам, у гімн, дзе ёсць усё: замілаванасць родным краем і яго прыродай, плач над тымі выпрабаваннямі, якія нам выпалі, надзея на тое, што усё удасца уладкаваць як найлепей і ўрэшце зрабіцца не аб'ектам, а суб'ектам гісторыі, самім вырашаць сваю будучыню. Найбольш балючыя месцы, безумоўна, звязаныя з агрэсіяй суседзяў, і гэтаму не было шансаў прайсці цэнзуру. Помніце са школы, як ідылічна гэты лірычны водступ пачынаецца. Шмат хто з нас вучыў гэта на памяць. О, край родны, край прыгожы, мілы кут маіх дзядоў, што мілей ёсць у свеце Божым гэтых светлых берагоў, дзе бруяцца срэбрам рэчкі, дзе лясы, бары гудуць, дзе мядамі пахнуць грэчкі, нівы, гутаркі вядуць, гэтых гмахаў безгранічных, балатоў тваіх, вазёр, дзе пад гоман хваль крынічных думкі думае прастор, дзе ўвосень плачуць лозы, дзе вясной лугі цвітуць, і шляхом старым
бярозы адзначаюць гожа путь. Вельмі прыгожа, анталагічна, хрэстаматыйна, ідылічна, але далей у Коласа пачынаюцца больш трывожныя інтанацыі і тэмы. Край мой родны, у Божае імя, у чэсць касцёлаў і царквоў, паміж деткамі тваімі легла многа камянёў, многа выйшла трасяніны, меч, агонь знішчалі край. З двух бакоў айцы дубінай заганялі нас у рай, кроў лілася ручаямі, здрада чорная расла, што папамі і ксяндзамі ў сэрца кінута была. І цяпер над вамі, брацця, яшчэ ў сіле той раздор, і папоўскае закляцце, і ксяндзоўскі нагавор. Стоп, скажа чытач, штосьці з чымсьці не стасуецца. Даслоўна некалькімі радкамі вышэй. Твор Коласа аж спярэшчаны згадкамі пра Бога, пра неба, пра веру. Коласу вельмі істотна, каб гэтае антыпапоўскае і антыксяндзоўскае не пераблыталі з ваяўнічым атэізмам, не зрабілі з гэтага выснову пра невер'е. Магчыма, Якуб Колас, які яшчэ ў турме па згадках сына добра навучыўся трымаць язык за зубамі і не дагаворваць, віртуозна навучыўся карыстацца эзопавай мовай, прапісвае тут наогул усходні і заходні палітычны вектар і не столькі канкрэтныя папы і канкрэтныя ксяндзы вінаватыя, як хутчэй такія з'явы, як русіфікацыя і паланізацыя, імперскія агрэсіі вялікіх краінаў-суседзяў. Колас сапраўды не робіць розніцы паміж захадам і усходам і хвошча раздае маральныя аплевухі і направа, і налева. Чытаем крышачку далей. І лілася кроў невінна, швед набытак наш паліў, і маскаль тут самачынна гвалт над намі утварыў. Вось гэтае, напісанае ў 18-м годзе, уже не магло прайсці праз цэнзара ў 25-м. Чым можна замяніць маскаля, а разам з ім увогуле нацыянальны дыскурс? Зразумела, расійскім царызмам, з націскам не на расійскі, а на царызм, падмяняючы нацыянальныя рэчы рэчамі сацыяльнымі. І вось ужо ў адрэдагаваным выглядзе мы чытаем не маскаля, а ўрад царскі самачынна тут гвалтоўнасці тварыў. Што праўда, перапісваючы, Колас не спыняецца і зноў спрабуе навязаць сваю стратэгію аповеду. Ён працягвае: будаваў астрог народу і барбарскім капылом мерыў волю і свабоду, а культуру нёс скалом. Праўда ж, знаёма і да сёння. Але працягваю коласаўскую крамолу. І на нашых станавішчах білісь Польшча і Літва, каб на гэтых пажарышчах умацавалася Масква. Толькі ж, брацця, край не згінуў, ні пагнуўся яго стан, і з нас душы не вынуў ні маскаль, ні польскі пан. Зразумела, усе 8 радочкаў ідуць пад нож, але Колас не здаецца, і тое, што ў яго ўрэшце выходзіць не менш, а магчыма больш зубастае і баявое. Больш за тое, абапіраецца на канкрэтныя гістарычныя рэаліі падзелу Беларусі. Родны край, ты разарваны, паабапал ад мяжы, лях ліхі, маскаль паганы, моцна сцягваюць гужы, каб з хаўтурнае майстэрні беларусу сшыць халат, ды ні пан, ні хам не верне плынь гісторыі назад. Усё добра, але тое, што я вам толькі што працытаваў, існуе хутчэй як
легенда. Менавіта гэтыя радкі цытуе эміграцыйны даследчык Антон Адамович. Менавіта гэтыя радкі, гэтая версія уключаныя ў эмігранцкае выданне Сымона Музыкі ў Мюнхене. Менавіта гэтыя радкі цытуе з памяці малодшы сын Якуба Коласа Міхась. Менавіта гэтыя радкі па ўспамінах Якуб Колас, выкладаючы, чытае сваім вучням. Але аўтарытэтнага рукапісу ці выдання з імі няма. Мы бачым, як старанна папрацавалі з гэтым тэкстам цэнзары, і ў выніковым выданні 25-го года няма ніякіх паганых маскалёў, няма ніякіх хамаў, якія таксама празрыста прачытваюцца. Усё па-савецку паліткарэктна. Усё кепскае выпіхваецца за заходнюю мяжу. Вось яны, злавесныя ворагі палякі, шчэраць зубы. Вораг нумар 1, нагадваю, для савецкай Расіі тагачаснай. І мы чытаем кастраваную версію. Родны край, ты разарваны, і на захад ад мяжы пан пыхлівы, надзіманы, моцна сцягвае гужы, каб з варшаўская майстэрня, заўважце, была хаўтурная майстэрня, каб з варшаўская майстэрня беларусу сшыць халат, ды ні ксёндз, ні пан не верне. Памятаеце, было ні пан, ні хам. Ды ні ксёндз, ні пан не верне. Плынь гісторыі назад. Каштоўнасць гэтага выдання і такіх супастаўленняў у тым, што мы можам сабе уявіць, колькі яшчэ такіх незахаваных на сёння мясцін было, але не дайшло да чытача. Але працягну цытаваць у версіі 18-го года, гэта самае баявое коласаўскае лірычнае адступленне. Эх, чаго нам не прыйшлося, брацця мілыя, ужыць. Колькі талентаў звялося, колькі іх ідзе ляжыць, невядомых, непрызнаных, неаплаканых нікім, толькі ветрам адспяваных у полі посвістам пустым. Гэй, суседзі нашы брацця, не згубілі мы свой шлях, не ўламала нас няшчасце, не сагнуў нас жыцця гмах, дык хіба ж мы праў не маем сілы шлях свой адзначаць і сваім уласным краем край свой родны называць. Даследчыкі коласазнаўцы ледзь не стагоддзя адчытваюць коласаўскую эзопавую мову, расшыфроўваюць ягоныя алегорыі, тлумачаць у сваіх літаратуразнаўчых і крытычных артыкулах, што песняр, недагаворваючы, мае на ўвазе. Яшчэ культавы беларускі крытык 20-30-х Адам Бабарэк пачаў гэтую расшыфроўку коласаўскіх алегорый. Сымон Музыка, сам творца, аўтабіяграфічна прапісаны Якубам Коласам, паэт-адраджэнец, а ягоная любая Ганна сімвалізуе Беларусь. Маладую Беларусь, якая адраджаецца, якая паварочваецца да свайго, захопленая уласнымі песнямі, уласным хараством, уласнымі творчымі магчымасцямі на досведку, як бы на світанку магчымага свабоднага жыцця. Затое галоўны антыгерой, негатыўны персанаж паэмы, нехта Дамянік, які з'яўляецца ў сярэдзіне апошняй часткі, змагаецца за сэрца Ганны, а не могучы дамагчыся, спрабуе яе згвалтаваць, пераследуе Ганну, цудам уратоўваецца, але адбываецца псіхалагічны надлом і дзяўчына врэцее. Згаданы крытык Антон Адамович, прыслухоўваючыся да гучання імені Дамянік, вось так з яканнем праз я, чуе ў ім іншае слова бальшавік, расшыфроўваючы алегорыю такім
чынам. Гвалт адбываецца з боку савецкай улады, і Беларусь на крылах БНР 18 года у сваіх спробах незалежнасці перажывае балючае расчараванне ў гэтых надзеях. Адсюль песімістычны фінал усёй паэмы. Вяртаючыся пасля вандровак дадому, Сымон не заспявае жывой Ганны. Яна не перажыла гэтых катаклізмаў. Затое у версіі 25-го года Колас дае чытачам хэпі-энд. Бачыце, у нас ёсць два альтэрнатыўныя фіналы Сымона Музыкі, як ёсць два альтэрнатыўныя фіналы культавай купалаўскай Паўлінкі. З той толькі розніцай, што першапачатковы песімістычны фінал Купала для Паўлінкі напісаў сам, а аптымістычны хэпі-эндаўскі варыянт дадаўся ў часы Другой сусветнай у расійскай эвакуацыі. Але заўважце, менавіта так, з непрадугледжаным Купалам хэпі-эндам Паўлінка ішла доўгія дзесяцігоддзі на сцэне купалаўскага тэатру. У выпадку з Коласам сітуацыя крышачку іншая, бо хэпі-энд 25-го года напісаў ён сам. А вось што рухала пісьменнікам? Цэнзурны прымус ці абсалютна аўтаномны рух пісьменніцкай думкі мы можам толькі меркаваць і разважаць. Вядома, што малодшаму сыну Міхасю Міцкевічу, які актыўна ўдзельнічаў у падрыхтоўцы гэтай кнігі, больш падабалася ранняя версія з трагічным фіналам. З іншага боку, у 18-тым годзе Колас ідзе па гарачых слядах гістарычных фактаў. Надзея на незалежнасць, бальшавіцкае здушэнне гэтых надзеяў, а потым бальшавікі адкатваюцца, бо прыходзяць немцы. Такім самым чынам Дамінік пераследуе Ганну, Ганна фізічна выратоўваецца, але адбываецца псіхалагічны надлом. Якуб Колас 25-го года прымае існаванне такой Беларусі, якой яна адбылася. Мае месца сякая такая беларусізацыя. Усё болей творцаў верыць, што можна будаваць адначасова савецкую, але сваю нацыянальную краіну, і Якуб Колас сярод іх. Таму у аптымістычным пазнейшым фінале Сымон Музыка, сутыкнуўшыся з надламанаю, але жывою Ганнай, пачынае змагацца за яе сілаю сваёй творчасці. Якуб Колас паказвае нам, як сугестыўна дзейнічае сіла мастацтва і спрабуе паэтычнымі радкамі намекнуць на гаючую сілу музыкі. Шмат што пастаўлена на кон: чалавечае жыццё, чалавечае здароўе, шчасце двух маладых людзей, а расшыфроўваючы алегорыі лёс цэлай краіны, якую можна паводле пазнейшага Якуба Коласа адратаваць сваёй творчасцю. Кінуў погляд ён нясмела у бок цёмнага акна, і натхнённа зазвінела звонкаплыўная струна, і гамоніць, як жывая, у зялёным салашы, нібы срэбра разлівая, рухі сэрца адбівае, звоніць водгуллем душы. Голубком ляціць над борам, пчолкай зумкае ў галлі, і імкнецца к ясным зорам, палкай просьбаю зямлі. У канкрэтнага коласаўскага творцы, у канкрэтнай коласаўскай паэмы атрымалася. Дзяўчына вяртаецца да здароўя, да жыцця, да шчасця і суправаджае творцу ў ягоных далейшых выпрабаваннях. Пайшоў Сымон сваёй пуцінай, бо ён прыроджаны песняр, панёс ён людзям песень дар, агонь душы і сэрца жар панёс пяснярскай каляінай. Рука ў руку з ім, і з ахвотай дзяўчына мілая ішла, пад сховам дзеўчага крыла, гарнула далі пазалотай, і не кранала іх журбота, не засмучала іх
імгла. У 25-м годзе такі хэпі-энд выглядаў праўдападобна. Ужо праз некалькі гадоў гісторыя дадала сумнай іроніі да коласаўскага аптымізму. І думаю, што сам творца парядкам надламаны рэпрэсіўнай сталінскай сістэмай, творца, які, як і Купала, фізічна перажыў пік рэпрэсій у 37-м годзе, але ведаў, што такое жыць у штодзённым чаканні арышту, што такое падпісваць публічныя хваласпевы таварышу Сталіну, што такое балюча рэагаваць на кожны крок, на кожны стук уначы і мець пад рукою спецыяльна падрыхтаваную трывожную торбу на выпадак арышту. Разам з тым, аўтар Сымона Музыкі выходзіць з усіх выпрабаванняў пераможцаў. Зноў і зноў робячы новыя версіі, ён знаходзіць, як палепшыць, адшліфаваць, давесці да дасканаласці шматлікія мясціны, чаго варты зорны россып лірычных водступаў, якія усімі памерамі, рытмічна перабіваючы пэўную манатоннасць асноўнага тэксту, з'явіліся і спяваюць чытачу таго трэцяга кананічнага выдання Сымона Музыкі на розныя галасы. Узяць хаця б сам геніальны пачатак, якога у ранніх версіях не было. Ад роднае зямлі, ад гоману бароў, ад казак вечароў, ад песень дудароў, ад светлых воблікаў закінутых дзяцей, ад шолаху начэй, ад тысячы ніцей, з якіх аснована і выткана жыццё, і злучана быццё і небыццё. Збіраўся скарб, струменіўся неспынна, вясёлкавым ірдзеннем мне спяваў і выхаду шукаў, адбітак родных з'яў, у словах, вобразах, у песнях вольнаплынных, і гэты скарб пазычаны, адбіты, у сэрцы перажыты і росамі абмыты, дзяніц маіх мінулых, для вас, душою чулых, як доўг, як дар, дае песняр. Самыя смелыя коласаўскія мары 17-18 году пра сапраўды незалежную Беларусь дагэтуль споўніліся не цалкам. Разам з тым, беларуская культура жыве, развіваецца і дыхае ў самых непростых умовах. Умовах часам настолькі ж трагічных і балючых, як коласаўскага часу. Сведчанне гэтай пераемнасці, гэтага жывога жыцця сённяшнія актуальныя беларускія творцы, якія актыўна бяруць коласаўскія вобразы і развіваюць іх у 21 стагоддзі. Аднаго з такіх аўтараў, сучаснага беларускага паэта Віталя Рыжкова, я на правах пастскрыптума сёння агучу. Ад коласа імя персанажа, ад коласа месца падзеяў. Хоць зразумела, падзеі адбываюцца нашмат пазней за дзеянне Сымона Музыкі. Толькі вось жыццё лагоднейшым і менш трагічным не зрабілася. Віталь Рыжкоў, верш «Два скрипачы». Два скрипачы. Праз поле военных дзеянняў, з руінаў філармоніі ціха будзем бягуць. Нарэшце адзін з іх падае, паранены, другі вяртаецца, узвальвае на плечы першага і пачынае яго цягнуць. Першы доўга трывае боль, а пасля пачынае трэнас. Сымон, Бог з табой. Якога хрэна? Сымон, твая каханая здраджвала табе са мной. Цяпер, каб здрадзіць зноў вярнулася да цябе. Калі шчыра, мяркуеш ты, сапраўдны мужчына. Бо мужик даўно з цябе выпарыўся, знік у кірунку нябёсаў. Урэшце рэшт, ты неправільна трымаеш смык. Ты неправільна мяне нясеш.
Мы маглі быць з табой кім заўгодна, мы маглі быць зусім не музыкі, калі б не гэты пракляты бліц. Крых распачатай імперыі. Мы не бярэм удзел у вайне, і кааліцыі наплеваць, як мне цяпер баліць. Галоўнакамандуючы не мае музычнага слыху, таму, як дырыжор ён ніякі. Ён ніколі не ўчуе вайну. Усё супраць нас, Сымоне, і нашы з табою шансы нуль. Сымон, кінь мяне проста тут, дзеля нашых сыноў. Я такі, ты ведаеш, здолею выкараскацца ізноў. Ты слабак, Сымон, таму ты мусіш бегчы адзін. І сына свайго абдымі і скажы, што ён мой сын. Ты мамчын сынок. Сымон. Чулася наўздагон. 2009 год. А некалькі гадоў пазней наўздагон уже не столькі Коласу, колькі Віталю Рыжкову песню з назвай «Сымон» стварыў Сергей Башлыкевич. Дзе часткова меняются абставіны, меняется нацыянальнасць Сымона, але не меняется градус трагізму гэтай праблемнай, роднай і любай нашай бацькаўшчыны. А калі вайна стрэліла хорам гармат, Сымон суткі з пляча не здымаў сваю скрыпку, а назаўтра пайшоў сам у ваенкамат, як поп Крыжык, сціскаючы ў жмені агітку. Там яго запісалі: Сымон, 30 год, беспартыйны, жанаты, ёсць дзеці. Так, з ліху стаў скрыпач на абцасы патрэсканых ботаў пад каманду людзей без музычнага слыху. Ты мамін сынок, Сымон, гучала нібы праклён. Ты мамін сынок, Сымон. Што ж, сябры, намі па-ранейшаму камандуюць дырыжоры, цалкам пазбаўленыя музычнага слыху, але песняровы дар з рук Коласа беларуская культура атрымала. Дар каштоўны, калі ён мае два бакі працэсу, дзве інстанцыі, таго, хто дорыць, і таго, хто выяўляецца годным гэтага падарунку. Вось жа, чытайма і перачытваем Коласа. Пад гэтым відэо спасылка на хрэстаматыйную апошнюю версію Сымона музыкі, але паспрабуйце, ёсць бібліятэкі, ёсць букіністы, знайсці і пагартаць першапачатковую, цікавую, не кранутую цэнзурай версію Сымона музыкі. А таксама дзеліцеся гэтым відэо з аднадумцамі. Культура жыве, пакуль мы ёй цікавімся, пакуль мы у ёй удзельнічаем. Як спяваў Лявон Вольскі: Коласу слава, слава Купалу. Але дадам ад сябе і нашае месца ў беларускай культуры прадугледжанае. Трымайцеся, сябры, чытайце беларускую літаратуру і жыве Беларусь.